Припинок. Калиновая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завулак калиновый. Прыпынак. Завулак калиновый. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тихая. Прыпынак. Тихая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Верасковая. Прыпынак. Верасковая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Магазин Паўночны. Прыпынак. Магазин Паўночны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Купальская. Прыпынак. Купальская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чырвонагвардзейская. Прыпынак. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст-Сельбуд. Прыпынак. Брэст-Сельбуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пункт падрыхтоўкі вагонаў. Прыпынак. Пункт падрыхтоўкі вагонаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст-Сельбуд. Аўтобус рухаецца ў напрамку завода газаапарат. Прыпынак. Брэст-Сельбуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Водоканал. Прыпынак. Водоканал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтабаза сувязі. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Чарнянская. Прыпынак. Вуліца Чарнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абсерваторыя. Прыпынак. Абсерваторыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Асіпенкі. Прыпынак. Асіпенкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Добрая. Прыпынак. Добрая.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гарадская больница нумар 1. Прыпынак – гарадская больница нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прыгарадны вакзал. Прыпынак – прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рэспубліканская. Прыпынак – рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – профсоюзная. Прыпынак – Профсоюзная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – савецкая. Прыпынак – савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – завод газаапарат. Канцавы прыпынак.